Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які вы можаце не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце і на канале YouTube. Другі дзень у Беларусі працягваюцца затрыманні журналістаў і обшукі як у іх кватэрах, так і ў рэдакцыях. Нагодай для такой актыўнасці следчых нібыта стала заява ў міліцыю кіраўніцтва дзяржаўнага інфармацыйнага агентства «Белта» пра несанкцыянаваны заход на платную падпіску. Што гэта азначае і ўвогуле да чаго можа прывесці, абмяркуем сёння з юрыстам Сергеем Зікрацкім і з журналістам, медыа-аналітыкам Леонидом Фрыдкіным. Добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Добрый. Наколькі вядома з паведамлення следчага камітэта, распачатая справа па крымінальнаму у адпаведнасці з артыкулам 349 крымінальнага кодекса несанкцыянаваны доступ да камп'ютарнай інфармацыі. Гаспадар Сергей, можаце патлумачыць ўсё ж такі, што гэта за артыкул, што ён прадугледжвае? Наколькі вядома з тых паведамленняў, якія былі ў сродках масавай інфармацыі, справа распачата па частцы другой гэтага артыкула, якая фактычна гучыць наступным чынам. Несанкционированный доступ к компьютерной информации, совершенный с корыстной или иной личной заинтересованности либо группой лиц по предварительному сговору, либо лицом, имеющим доступ к компьютерной системе либо сети. При этом, что такое несанкционированный доступ к компьютерной информации, определение дается в части 1. Это несанкционированный доступ к информации, хранящейся в компьютерной системе сети или на машинных носителях, сопровождающихся нарушением систем защиты. Таким чынам, дзеля таго, каб прыцягнуць да адказнасці па гэтым артыкуле, па гэтай частцы другой, неабходна фактычна выкананне некалькі умоваў. Па-першае, доступ да інфармацыі, якая знаходзіцца ў камп'ютарнай сістэме. Пры гэтым гэты доступ ажыццяўляецца несанкцыянавана. Пры гэтым гэты доступ ажыццяўляецца з парушэннем сістэмаў абароны. І трэцяе, гэты доступ ён здзейснены з-за карыснай ці асабістай зацікаўленасці альбо групай асобаў, альбо па асобы, якая мае доступ да камп'ютарнай сістэмы ці сеці. Прасцей кажучы, што мы маем, гаспадар Леонид, далучайцеся да размовы, мы маем тое, што нейкія людзі сталі хакерамі і ўзламалі сістэму. Так вынікае з гэтага артыкулу? Давайте уточним. В статье речь идет именно о хакерских атаках и взломе компьютерных систем и извлечении оттуда информации. Но в данном конкретном случае, который мы наблюдаем второй день, по-моему, речь не идет о таком взломе. Речь идет скорее о том, что предположительно журналисты, которым заявлены претензии правоохранительных органов, получали каким-то образом пароли доступа к информационным лентам Белты и пользовались этой информацией, за нее не заплатив. Значит, тогда встает вопрос о том, насколько вообще эффективна эта система парольного доступа, если тот, кто подписался, может спокойно продать, подарить, одолжить этот пароль кому-то по любви, по дружбе или с той же корыстной заинтересованностью. Обычно это делается просто по дружбе. У тебя есть пароль к этим самым? Ну, одолжи, я посмотрю, что у них там хорошего. Это достаточно распространенная практика на многих ресурсах. Это секрет Полишинеля. И то, что сейчас это вылилось вот в такие конфликты, для многих стало абсолютным шоком. Но здесь больше многих интересует вопрос, а чего ради вообще сыр-бор, и стоила ли та информация того, чтобы что-то взламывать и получать эту информацию. Леонид, давайте вот гэты нюанс мы крыху откладем, мы его обмяркуем обовязково. Гаспадар Сергей, вот як юрыст, скажите мне, гэты артыкул предъявляюць, ну, да прыкладу мне, 349, але я заходзіў па паролі, я нічога не ўзламываў. Ці адпавядае тады здзейсненаму гэты артыкул? Глядзіце,
Што да мяне, то мне невядома, якія дзеянні былі ўчынены тымі асобамі, якія на сённяшні момант затрыманы, а ці было там вось тое, што кажуць, хакерская атака, ці не было, я пакуль валодаю той інфармацыяй, якая ёсць агульная, якая распаўсюджвалася. Калі насамрэч гэта быў заход на сайт Белты па паролю, праз лагін і пароль, якія фактычна існуюць, але былі перададзены іншай асобай, я не лічу, што тут ёсць вось гэты крытэрый сопровождающийся нарушением систем защиты, які дакладна прапісаны ў крымінальным кодексе. Гэта тое, што адзін з маіх калегаў сёння параўнаў фактычна праход на нейкі канцэрт па білету, які не належыць гэтай асобе. То есть але тут ніхто білет той не падрабляў, гэта фактычна білет, які дае права на гэты канцэрт прайсці. Тое самае і тут, калі ёсць лагін і пароль, які дае права карыстацца інфармацыяй, і журналіст выкарыстоўвае гэты лагін і пароль, то ён ніякім чынам парушэнне сістэмы абароны камп'ютарнай сістэмы не ажыццяўляе. Пытанне такое, у такім выпадку, ці законна мне прад'яўляць абвінавачванне па гэтым артыкуле? Законна ці незаконна, гэта ўжо будзе разбірацца следчыя органы, якія ў канкрэтным выніку будуць прад'яўляць абвінавачванне, і калі гэта абвінавачванне будзе прад'яўлена, то гэта будзе высвятляцца ў судзе і будзе выносіцца прысуд. Я на сённяшні момант магу рабіць толькі ацэнку. На мой погляд, у такой сітуацыі склада злачынства няма. І зараз мы звернемся да тэмы, якую падняў і ў сваім блогу гаспадар Леонид, і зараз я яго так перабіў, не вельмі тактоўна можа быць, але ці было сапраўды там што красці? Знаете, у меня вообще большие претензии к нашему информационному полю. На мой взгляд, там красть нечего, поскольку вообще все очень плохо лежит. Но поскольку многие журналисты, так скажем, ленивые и нелюбопытные, они предпочитают брать то, что лежит поближе. И чтобы склепать какую-то заметку, проще всего взять заметку информационного агентства, чем обращаться к первоисточникам. И многие информационные агентства и интернет-ресурсы пишут, как стало известно там агентству ЙОКЛМН или там согласно источникам нашего агентства то-то, то-то и то-то. На самом деле они просто пересказывают пресс-релиз с сайта министерства или выдергивают информацию, которая размещена на сайте Белстата. И таким образом, если бы они захотели, то отлично обошлись бы обращением именно к этим ресурсам. Но, тем не менее, поскольку первыми об этом, допустим, написало информационное агентство, по жалобе которого раздулся весь сыр-бор, то как бы новость превратилась в продукт журналистского творчества и таким образом как бы стала предметом защиты авторского права. На мой взгляд, это все выглядит совершенно некорректно. Еще достаточно странно выглядит ситуация, когда государственные ресурсы, в том числе это агентство, обладает эксклюзивным, если не монопольным правом доступа к государственным же ньюсмейкерам и таким образом может почти монопольно представлять то, что сказал тот или иной министр или другой большой начальник. Тогда у остальных негосударственных СМИ, чтобы распространять информацию и, так сказать, заполнять свои полосы, нет другого выхода, кроме как цитировать агентство, которое стоит ближе всех к чиновным телам. Вот эта ситуация абсолютно ненормальная, она отражает вот тот перекос на нашем медийном поле, который и порождает такие ситуации. В цивилизованном мире обычно при любом государственном органе, тем более в высших эшелонах, есть пул аккредитованных журналистов, независимо от того, какой формы собственности эти ресурсы, которые собираются на пресс-конференции, которые получают одновременно информацию, которые имеют равные возможности в том, чтобы обратиться за получением интервью. Уже от их значимости и весомости зависит, получат они это интервью или нет.
Здесь, конечно, тоже не обходится без разных весовых категорий, но речь о монополии все-таки не идет. Когда у нас есть заметный приоритет государственных, отдельных государственных СМИ, то и возможности в распространении информации, в получении и, соответственно, распространении информации неравны. Значит, тогда в качестве противодействия такой монополии возникает желание воспользоваться этой информацией уже у других журналистов, иногда на грани фола. Но опять-таки я не вижу здесь никакого хищения, здесь может речь идти о нарушении авторского права, там сделана ссылка или нет, корректно ли перефразирована, причем зачастую эта перефразировка некорректна, да и сами высказывания оставляют желать лучшего. Поэтому на нашем информационном поле существует сегодня такая заболоченность и засоренность, которая порождает возможность очень вольно трактовать нормы законодательства и при желании, наверное, и пользоваться некоторыми статьями Уголовного кодекса как дубинкой. Спадар Сергей, да аўтарскага права. Калі матэрыял все ж таки вот быў узяты, хай і з пэўнымі там можа быць неправамернасцямі ці парушэннямі, ці якое тут слово лепш падабраць, з'явіўся на СМІ іншым, але з гіперспасылкай на першакрыніцу, ці з'яўляецца гэта парушэннем аўтарскага права? Глядзіце, тут кожны выпадак неабходна разглядаць асобна і індывідуальна, таму што ў нас ёсць пэўныя адрозненні ад твораў, якія абараняюцца аўтарскім правам, і інфармацыі, якая аўтарскім правам не абараняецца. У нас закон аб аўтарскім праве абараняе толькі тыя творы, якія створаны праз творчасць. Памятаем кейс Матолька, і ў той сітуацыі суд пастанавіў, што ягоная фатаграфія не абараняецца аўтарскім правам, паколькі адсутнічае элемент творчасці. Паколькі яго ўзяла дзяржаўнае тэлебачанне. Мы зараз кажам пра афіцыйную фармулёўку ў судовым рашэнні, і тое ж самае мы будзем казаць пра інфармацыйныя агенцыі. Вельмі часта, на мой погляд, тыя паведамленні, якія ёсць у інфармацыйных агенцтваў, там адсутнічае элемент творчасці, і таму яны не абараняюцца аўтарскім правам. Але гэтыя паведамленні прадстаўляюць сабой іншы аб'ект абароны, гэта інфармацыя як прадмет. І таму гэтая інфармацыя можа прадавацца, і тое, што Белта ці іншыя інфармацыйныя агенцыі маюць платную падпіску, гэта ёсць продаж гэтай інфармацыі. Але ў любым выпадку, зноўку вяртаючыся да 349 артыкула Крымінальнага кодексу, калі няма вось гэтага парушэння сістэмы абароны, калі гэта проста доступ праз лагін і пароль, які фактычна існаваў, то я думаю, што тут гаворка будзе ісці пра грамадзянска-прававыя адносіны. Агенцыя можа падаць іск да правапарушальнікаў і патрабаваць там ці то кампенсацыі, ці то выплаты убыткаў, ці яшчэ што-небудзь, але не крымінальная адказнасць. Да, то есть такім чынам атрымліваецца, што гэта не крымінальнае злачынства, у горшым выпадку нейкае там фінансава-эканамічнае злачынства, я так разумею, і гэта не крымінальнага суда, не крымінальнага разбіральніцтва справа. На мой погляд, калі пацвердзіцца тое, пра што зараз кажуць у сродках масавай інфармацыі, калі гэтыя асобы атрымалі гэтыя лагіны паролі і захадзілі праз гэтыя лагіны паролі, так, тут няма крымінальнай адказнасці, гэта выключна грамадзянска-правая адказнасць. І болей за тое, я ехаў да вас сюды ў рэдакцыю і нават думаў, што можа быць грамадзянска-правыя адносіны і адказнасць узнікае не з тымі асобамі, якія карысталіся гэтай інфармацыяй, а з тымі асобамі, каму інфармацыйная агенцыя першапачаткова перадала гэтыя ключы, лагіны і паролі. Калі яна перадавала гэта па дамове, і ў гэтай дамове было прапісана, што тыя асобы не маюць права перадаваць лагіны і паролі трэцім асобам, то, адпаведна, калі яны перадалі, то яны парушылі дамоўленасці паміж інфармацыйнай агенцыяй і імі. А ў сітуацыі, калі дамова не забараняе
перадаваць лагіны і паролі, то тут наогул нельга казаць пра парушэнне заканадаўства. Напрыклад, у мяне ёсць доступ да юрыдычнай базы дадзеных. Я афіцыйна набыў гэты доступ. Гэты доступ таксама адбываецца праз інтэрнэт. І мне кампанія, якая прадала гэты доступ, дала лагін і пароль. І я магу гэты лагін і пароль перадаць хоць 10 асобам. Адзіная умова, што адначасова праз гэты лагін і пароль у гэтую юрыдычную базу дадзеных можа зайсці толькі адна асоба. І паколькі дамова паміж мной і гэтай кампаніяй не забараняе мне наўпрост перадаваць гэты лагін і пароль, то ніякага парушэння не было. Таму тут апошняе, што хочу сказаць, нам яшчэ трэба глядзець на тыя дамовы, якія былі заключаны інфармацыйнай агенцыі з карыстальнікамі, і калі там няма забароны на перадачу пароляў, то тады тут наогул няма несанкцыянаванага доступа да інфармацыі. І гэта выключна праблемы інфармацыйнай бяспекі і юрыдычна правільнага складання дамоваў на баку інфармацыйнага агенцтва. Спадар Леонид, вы згодны с этим тезисом? Да, я вполне с этим согласен, и, наверное, тогда правоохранительным органам следовало бы, если в договорах имеется такое условие, найти тех, кто раздает направо-налево пароли, и пусть Белта с ними разбирается уже в порядке гражданского иска. Причем, опять-таки, если здесь действительно имело место нарушение договора и был нанесен какой-то ущерб правообладателю. А доказывать наличие этого ущерба, это будет очень весело выглядеть. Сапраўды, вот як даказаць тое, што нейкія там страты эканамічныя там нанесеныя, вот як іх вылічыць? Знаете, вот вы можете? Знаете, вы все ж таки с экономикой так вот тесно связаны. Ну, учитывая, как странно вы меня представили, остается стать позой и сказать, нет, это вопрос очень сложный. На самом деле это можно сделать, но не хотелось бы сейчас вот брать и рассказывать всему белому свету о том, как это сделать. Но можно выискать, отчасти притянуть за уши факт нанесения ущерба, который, но примет ли его суд в качестве оправдания, я не знаю. Пусть пригласят экспертов, считающихся авторитетными, и определят этот ущерб. По крайней мере, если исходить из существующей на сегодня инструкции, утвержденной постановлением Совмина о порядке нанесения ущерба, посчитать это нельзя. Я знаю из литературы случаи, когда в зарубежной практике считали ущерб, нанесенный хищением, разглашением коммерческой информации, и этими методами можно воспользоваться. Но в данном конкретном случае как бы не оказалось, что никакого ущерба нет, и претензий на самом деле не существует. Но для этого придется вывернуть наизнанку финансовые показатели Белты и ее оппонентов, и если это будет сделано гласно и открыто в суде, то некоторым придется краснеть. Уявім сабе ситуацию, что все-таки смогли подлечить и смогли доказать, что были такими вот дзеяннями нанесены страты пэўныя Белта. Але хто гэтыя страты павінен кампенсаваць? Я, вот, які уваходзіў по чужым паролі на сайт Белты, ці, скажем, вы, які купіў у Белты гэты пароль и перадаў яго мне для часового карыстання. А вот это опять-таки надо вернуться к условиям договоров с теми, кто легально купил пароль и логин для доступа к этой информации. Если есть оговорка о том, что он не имел права их передавать третьим лицам, то значит главным виновником, на мой взгляд, будет оставаться он. Но поскольку при этом есть и сторона, которая получила этот доступ, то как бы она тоже виновна. Но тогда, наверное, она станет в позу знать ничего не знаю, ведать ничего не ведаю. Я не знала, что там за договор у правообладателя с моим, так сказать, дарителем этого доступа, поэтому даже не представлял себе о том, что здесь есть какие-то ограничения и ущерб.
Поэтому здесь может быть очень развеселый такой процесс, который для тех СМИ, которые не будут в нем непосредственно замешаны, останутся в качестве наблюдателей и освещателей, будет богатое поле для того, чтобы развернуться. Но учитывая, какое большое количество наших бумажных и интернет-ресурсов пользуется информацией, заимствованной у Белты и у других агентств, то такой прецедент может иметь чрезвычайно неприятные последствия. Любой будет обвинять любого, что ты воспользовался заметкой, сделанной из новости, которая известна всему свету, и это будет равносильно тому, что многие будут вообще бояться что-то пикнуть. Гаспадар Сергей, да. Я бы сказал, что тут конструкцыя нават яшчэ больш складаная, чым тую, якую вы опісалі, таму што фактычна я тут бачу 4 суб'ектаў. У нас ёсць інфармацыйная агенцыя, якая заключае дамову з юрыдычнай асобай, з рэдакцыяй нейкага СМІ. Гэта першыя праваадносіны. У нас ёсць супрацоўнік гэтага СМІ, які фактычна атрымаў пароль. І пытанне, ну, то есть першае пытанне, якія умовы дамовы паміж інфармацыйнай агенцыяй і СМІ. Другое, на якіх умовах супрацоўнік атрымаў гэты пароль, ці паведамлялі яму пра тое, што ён не мае права гэты пароль перадаваць, ці не паведамлялі. Трэці праваадносіны, гэта праваадносіны паміж вось гэтым супрацоўнікам аднаго СМІ і супрацоўнікам іншага СМІ, які фактычна атрымаў гэты пароль. Ну, у нашым выпадку гэта на сённяшні момант Тутбай, Белапан, там Релбай на сённяшні момант таксама. І чацвёртае, у нас узнікае яшчэ рэдакцыя вось гэтага апошняга СМІ, сам Тутбай, Белапан і Релбай. То есть хто ў гэтай сітуацыі будзе адказваць? Першапачатковая СМІ, журналіст, які перадаў пароль, журналіст, які атрымаў пароль, ці само СМІ, дзе працуе гэты журналіст. І дзеля таго, каб высветліць правільнага адказчыка ў гэтай сітуацыі, нам неабходна праглядзець увесь ланцужок праваадносінаў, якія складаюцца паміж гэтымі суб'ектамі. І насамрэч гэта вельмі складана, таму сам па сабе гэты грамадзянска-прававы іск таксама яшчэ мае пэўныя складанасці. Ну, давайте еще добавим, да, что наверняка никто не отдавал письменного приказа «иди и раздобудь информацию из платной ленты новостей», поэтому доказать наличие звеньев в этой цепи будет действительно чрезвычайно проблемно. Яшчэ одно пытанне, якое вот мне цікава. 7 жніўня пачаліся гэтыя затрыманні, пачаліся вобшукі, і адразу нам назвалі, што вот гэты паімённа людзі, яны падазраюцца ў здзяйсненні такога злачынства, потым яны прападаюць, ніхто не ведае, дзе яны знаходзяцца, а вечарам на газеце таксама адміністрацыі прэзідэнта Савецкая Беларусія з'яўляюцца і відэо ператрусаў, і запісы праслушкі. Наколькі вот гэта ўсё адпавядае нашаму заканадаўству? Мне складана сказаць, наколькі гэта адпавядае заканадаўству, таму што я не глядзеў гэтых відэо і не слухаў гэтую праслушку, і мне невядома, пад якім соусам гэта ўсё падавалася. Адзінае, што я скажу, што ў нас ёсць прэзумпцыя невінаватасці, і кожная асоба лічыцца невінаватай, калі гэта не ўстаноўлена прысудам суда. Але тут пытанне ў тым, што гэтая прэзумпцыя невінаватасці, яна дзейнічае ў межах крымінальна-працэсуальнага кодексу. А што тычыцца па-за межамі крымінальна-працэсуальнага кодекса, фармальна гэта прэзумпцыя невінаватасці не дзейнічае. Таму тут складана казаць з юрыдычнага пункту гледжання, наколькі фармальна гэтыя ўсе дзеянні былі законнымі ці незаконнымі. Господар Леонид. Ну, поскольку в официальной версии речь идет именно о 349 статье Уголовного кодекса, то и совершенно логично и правомерно говорить о презумпции невиновности, поскольку здесь по официальной версии о гражданской ответственности речь не идет. Стало быть, публикация этих материалов, наверное, опять-таки находится на грани правового поля,
И выглядит вообще чрезвычайно некрасиво, когда средства массовой информации публикуют, явно по данным правоохранительных органов, данные прослушивания, то есть, если я правильно понимаю, какой-то продукт оперативно-розыскной деятельности. Тогда встает вопрос, если журналистов прослушивают, и данные их прослушивания без согласия прослушиваемых таким образом используются, то встает вопрос, находятся ли люди в этой стране под защитой закона, и не следует ли им опасаться за каждый момент своей профессиональной деятельности и личной жизни. И это наносит стране куда больше ущерб, чем предполагаемый ущерб от того, что кто-то прочитал заметки Белты за 15 минут или за 1,5 часа до того, как они появились в свободном доступе. Спадар Сергей, як юрист, вы згодны с таким меркаваннем спадара Леоніда? Ну, скажем так, это меркаванне спадара Леоніда, на якое ён мае права казаць. Я не люблю даваць ацэнкі такого палітычна-сацыяльнага кшталту. Ацэнкі палітычна-сацыяльнага кшталту — гэта тое, што робяць палітыкі, эканамісты і так далей. З юрыдычнага пункту гледжання я сваё меркаванне выказаў. На сённяшні момант я не бачу, што тое, што было зроблена праваахоўчымі органамі, яно фармальна бы парушала заканадаўства. Таму паглядзім. Але ці ёсць, на ваш погляд, перспектыва, калі у суд справа перайдзе менавіта з абвінавачваннем па артыкуле 349? Мы ж не ведаем дакладна, што ёсць у матэрыялах справы. Таму казаць пра перспектыву можна толькі тады, калі мы фактычна азнаёмімся з матэрыяламі справы. На сённяшні момант мы робім прагнозы. Калі, зноўку, тое, што я сказаў на пачатку, калі гэта тая інфармацыя, якая на сённяшні момант распаўсюджваецца ў СМІ, яна пацвердзіцца, то, на мой погляд, няма тут ніякага крымінальнай адказнасці ў такіх дзеяннях, калі насамрэч быў лагін і пароль, якія былі проста перададзены адной асобай другой. Спадар Леонід, мы закранули тему монополії Белта і, магчыма быць, іншых дзяржаўных СМІ на інфармацыю, пэўнага кшталту інфармацыі. Скажите, два нюанса. Атрымліваецца, што дзяржава, стварыўшы такую монополію на інфармацыю, яна сама стварыла умовы для того, каб адбылося тое, што зараз адбылося. І другі адразу пункт, а ці Міністэрству антыманапольнага рэгулявання не варта было б звярнуць увагу на такое нероўнае размеркаванне паміж доступам да інфармацыі? Это вопрос знаменитой формулировки, кто государство в качестве регулятора и кто оно в качестве собственника. Я слабо себе представляю, что антимонопольные органы займутся вопросом, есть ли в деятельности государственных СМИ элемент монополизма и в какой момент их административный ресурс и возможность получения эксклюзивных материалов в госорганах превращается в монополию. Я не думаю, что даже найдется кто-либо, кто обратится с жалобой в антимонопольные органы на эту тему, хотя, на мой взгляд, в деятельности любых государственных холдингов, в том числе информационных, явно просматривается доминирующее положение, и это абсолютно ненормально. Но это мое личное мнение как неофициального элемента и не юриста, и доказывать его в комиссии антимонопольных органов я лично не собираюсь. Хотя, если бы ассоциация журналистов и те информационные ресурсы, которые сегодня стали героями расследования, занялись этим вопросом в порядке ответной меры, то, я думаю, мы увидели бы такие замечательные отписки, которые поразили бы
воображение видавших видов журналистов и юристов. Спадар Сергей, вы узгадали падчас нашай размовы вашага калегу юрыста Максима Знака, які таксама вот з пункту гледжання нават так шараговага грамадзяніна Беларусі паспрабаваў прааналізаваць все, што адбываецца, і сярод іншага ён піша, што магчыма, і гэта будзе не вельмі прыемна, калі 349 артыкул перакваліфікуюць і людзей паспрабуюць прыцягнуць да адказнасці па артыкуле за ухіленне ад уплаты падаткаў ці за незаконную прадпрымальніцкую дзейнасць. Як вы лічыце, наколькі гэта верагодна? Ну, глядзіце, што тычыцца незаконнай прадпрымальніцкай дзейнасці, ухілення ад уплаты падаткаў, то перакваліфікаваць гэтую сітуацыю у гэтыя артыкулы немагчыма. То есть тут хутчэй за ўсё Ну чаму? Яны ж там нібыта кралі інфармацыю для нейкага там уласнага карыстання, можа, уласнага ўзбагачэння. Но не для уласнага, а для своей профессиональной деятельности. Так что здесь вряд ли эти статьи скажем так, можно мне использовать. б не хацелася рабіць зараз такія прагнозы і размаўляць на гэтую тэму, таму што зноўку мы не бачым фактычна той інфармацыі, якая ёсць у следчых органаў, а рабіць такія прагнозы гэта вельмі неудзячная справа. Гэта тое ж самае, што казаць, што там я зараз выйду на вуліцу і супраць мяне таксама могуць узбудзіць крымінальную справу там па нейкім іншым артыкуле. Вторжение на улицу. Ну, разумееце, як там казалі, быў бы чалавек, да? Ну, Максим предложил много разных версий, в том числе, вот, если заниматься неблагодарными прогнозами, упомянутая там 216 статья, вот такая переквалификация, скорее всего, возможна. Это тоже будет чрезвычайно неприятно, поскольку там можно многое придумать. Но вообще хотелось бы надеяться, что это все закончится закрытием дела, ну хотя бы в связи с если не в связи с отсутствием состава преступления, то в связи с недоказанностью вины. И будем считать, что тогда все проблемы закроются. Но останется неприятный осадок от того, что любой наезд на СМИ заставляет подозревать какую-то не экономическую, не юридическую, иную подоплеку. Увогуле такое ёсць пэўнае дэжавю, калі прыгадаць справу Белага легіёна, то вот вам не падаецца, што вот нешта падобнае ў дадзенай сітуацыі адбываецца? Ну, ведаеце што, я б зараз не пагадзіўся з Леанідам у тым, што мы спадзяемся, што гэтая справа будзе закрыта. Я б спадзяваўся ў тым, што гэтая справа, калі б яна ўжо распачатая, што яна будзе пэўным чынам правільна расследавана і там суд вынесе правільны прысуд, ці калі няма ніякага складу злачынства, то справа будзе зачыненая. То есть мы зноўку не ведаем, што гэтыя асобы здзейснілі, тыя, які зараз знаходзяцца за кратамі. Калі яны насамрэч зрабілі нешта, што караецца крымінальным кодэксам, я як адвакат, як юрыст спадзяюся, што яны будуць пэўным чынам пакараныя. Але калі яны не здзейснілі тое, што не караецца крымінальным кодэксам, то адпаведна справа мусіць быць зачыненая. На завяршэнне, спадар Леанід, вам пытанне як вот да былога галоўнага рэдактара таксама незалежнага СМІ. Вот шмат зараз абмяркоўваюць, як журналісцкай супольнасці сябе павесці ў гэтай сітуацыі, аб'явіць байкот Белта, супрацоўнікам там не падаваць рукі, не клікаць на брыфінгі, прэс-канферэнцыі і гэтак далей, не карыстацца іх інфармацыяй. Ваше меркаванне? Но я сильно сомневаюсь, что журналистское сообщество проявит такую принципиальность и солидарность. Дело в том, что эксклюзивные возможности Белты никуда не денутся, и средства массовой информации, в том числе тем, которые по жалобе Белты сейчас испытывают обыски, аресты и все прочее, придется пользоваться материалами Белты и придется отправлять людей на пресс-конференции, которые она организует. Поскольку есть такая
циничная журналистская поговорка, что вся эта деятельность сводится к ежедневному заполнению пустоты. И Белта обладает инструментами, которые позволяют эту пустоту заполнять. А что касается того, что журналистское сообщество станет в пользу, будет Белту бойкотировать, не подавать руки, там еще что-нибудь, то у нас народ померкованный и к таким жестким мерам непривычный. Извините за такой цинизм. І апошняе пытанне да вас, спадар Сергей. Як адвакат, што вы можаце параіць, як тым людзям, якія зараз затрыманыя, тым журналістам, сябе паводзіць у гэтай сітуацыі? Ну і ўвогуле, скажыце, вот адвакацкая супольнасць, вот як рэагуе на гэтую сітуацыю? Ну, я не ведаю, як рэагуе адвакацкая супольнасць на гэтую сітуацыю, таму што ніякіх заяў ад адвакацкай супольнасці не было, і я думаю, што не можа быць, таму што мы, адвакаты, мы ўсё ж такі глядзім на ўсе гэтыя падзеі з пункту гледжання канкрэтных фактаў і ацэнкі гэтых фактаў. Таму адвакацкая супольнасць не можа ніяк рэагаваць на гэтую сітуацыю, паколькі не валодае канкрэтнай інфармацыяй. Што тычыцца да таго, як паводзіць сабе тым асобам, якія зараз затрыманыя, ну і любым іншым асобам, я ўсё ж такі хачу нагадаць, што права на юрыдычную дапамогу – гэта абсалютнае права любого грамадзяніна. І ў любой складанай сітуацыі любой грамадзянін можа прасіць права на юрыдычную дапамогу і права дапусціць да сабе адваката. З нядаўняга часа гэтае права прапісана ў тым ліку і да сведкаў. Раней не было прадугледжана ў крымінальным працэсуальным кодексе права сведкаў на адваката, і мы вельмі складана дабіваліся таго, каб патрапіць на працэсуальныя дзеянні, калі ідзе, напрыклад, допрос сведкі. На сённяшні момант права на адваката для сведкі дакладна прапісана ў крымінальным працэсуальным кодексе, і таму усіх, каго выклікаюць у следчыя органы, могуць ехаць туды з адвакатам. Гэта раз. І другое, тое, што ў нас прапісана ў Канстытуцыі, і тое, што ў нас прапісана ў кодексах, гэта тое, што ніхто не абавязаны сведчыць супраць сабе. Таму нават калі асоба там разумее, што там яна нешта здзейсніла, але не ўпэўнена, ці ёсць гэта парушэннем, ці не ёсць гэта парушэннем закона, яна мае права сказаць, што не, я не буду сведчыць супраць сабе і не буду адказваць на гэтае пытанне. Вось як бы гэта дзве парады, пра якія я б мог даць любым у такой сітуацыі. Асабліва адказваць на пытанні без адваката. Да, канешне. Яшчэ одно пытанне, якое у мяне раптам нарадзілася. Скажыце, ласка, вот прыходзяць да мяне, скажем, прадстаўнікі праваахоўных органаў, даюць мне паперу, там, скажем, ну, я не знаю, там, пастанову, там, што мне трэба з імі там праехаць, ці пастанову аб обшуку. 100%, яна будзе напісана па-расійску. Я кажу, у нас дзяржаўная мова беларуская. Пакуль вы не пакажаце мне гэта вот на дзяржаўнай беларускай мове, я не дазваляю вам праводзіць обшук. Пакуль вы не станете са мной гаварыць па-беларуску, я вас не разумею, запрасіце мне перакладчыка, я нікуды з вами не паеду, я не разумею, што вы ад мяне хочаце. Вот магу я так вот па сябе паводзіць, не? Глядзіце, тут у нас якая сітуацыя? У нас у Канстытуцыі прапісаны дзве дзяржаўныя мовы, і руская, і беларуская. Таму, калі дакумент складзены на рускай мове, мы не можам казаць пра тое, што я не буду выконваць гэты дакумент, таму што ён складзены на рускай мове. Ён складзены на дзяржаўнай мове, таму мы гэты дакумент мусім выконваць. Другое пытанне, што паколькі ў нас дэкларавана роўнасць дзвюх моваў, мы маем права патрабаваць, каб нам было зразумела то, што тут напісана на рускай мове. І таму, калі вы не разумееце тое, што напісана на рускай мове, вы маеце права патрабаваць прадстаўлення перакладчыка, які будзе перакладаць вам з рускай на беларускую. То есть неправільна казаць, што я не буду выконваць гэты дакумент да таго моманту, пакуль ён не будзе складзены на беларускай мове, але дакладна вы маеце права патрабаваць перакладчыка, які вам будзе перакладаць сутнасць гэтага дакумента на тую дзяржаўную мову, якая для вас з'яўляецца зразумелай. Дарэчы, яшчэ одно пытанне, вот нам яго задаюць нашыя слухачы. Ужо вядома, што тым, хто быў вызвалены,
усе яны падпісалі падпіску аб неразгалошванні. Наколькі, першае, ці можна ад яе адмовіцца, другое, наколькі, ці не дзіўна гэта, калі у журналіста бяруць падпіску аб неразгалошванні? Ну, глядзіце, зараз у журналіста ўзялі гэтую падпіску аб неразгалошванні не ў той сувязі, што ён з'яўляецца журналіст, а ў той сувязі, што ён з'яўляецца асобай па крымінальнай справе. І паколькі такая працэдура прадугледжана, то на сённяшні момант я прэзюмірую, што гэта законна. Калі нехта не пагаджаецца, тады ён можа гэта абскарджваць, і у такой сітуацыі, калі гэта было зроблена незаконна, не ў адпаведнасці з крымінальна-працэсуальным кодэксам, то такое дзеянне следчых органаў будзе адменена. А на сённяшні момант, паколькі гэта прадугледжана крымінальна-працэсуальным кодэксам і зроблена ў адпаведнасці з працэдурай, тады гэта законна. Наколькі гэта мэтазгодна, ці з'яўляецца, ці не з'яўляецца гэта там ціскам на ўдзельнікаў працэса, гэта ўжо тыя высновы і меркаванні, якія будуць рабіць іншыя, але дакладна не юрысты. Заключнае пытанне, спадар Леонид, да вас. Зараз сярод журналістаў такі сумны жарт ходзіць, такі два нюансы. Адзін учора агучыў Паўлюк Быкоўскі ў нашым эфіры, як сурочыў. Свабода меркавання ў рэдакцыях цягнецца роўна столькі, колькі трэба ОМОНу, каб да этой рэдакцыі даехаць. Вот ці трэба нам усім астатнім зараз асцерагацца? И раньше надо было остерегаться. А зараз асабліва? Не меньше, чем позавчера или год назад. Поговорку более старую насчет сумы и тюрьмы тоже никто не отменял. Вось такие парады ад спадара Леонида асцерагацца, але працаваць, ад спадара Сергея Зікрацкага, патрабаваць адваката і карыстацца сваімі канстытуцыйнымі правамі. Спадзяемся, што сапраўды, можа быць, справа альбо будзе зачыненая, альбо яна завершыцца лагічным, будзем спадзявацца, закрыццём. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што сёння ў нас в эфіры быў юрыст-адвакат Сергей Зікрацкі і журналіст Леонид Фрыдкін. З вами працаваў Зміцер Лукашук. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамова. Слухайце Еўрарадыё, сачыце за нашымі абнаўленнямі і навінамі.